Правесці дэмакратычныя рэформы, вызваліць палітвязняў, а тых, хто чыніць рэпрэсіі, прыцягнуць да адказнасці. МЗС Літоўскай Рэспублікі назвала ўмовы для нармалізацыі стасункаў з афіцыйным Менскам. Гэтая заява – адказ на артыкул кіраўніка лукашэнкаўскай дыпламатыі, які выйшаў днямі ў прапагандысцкіх медыях. У ім Максім Рыжанкоў прапанаваў Вільні перазагрузіць двухбаковыя дачыненні. У Беларусі 20-я гадзіна, у эфіры «Аб'ектыў», з вами Віталь Ціўчык і сёння ў выданні. Гэбісты не супакойваюцца. Праваабаронцы сцвярджаюць, КДБ масава вярбуе вызваленых палітвязняў. Сейчас их кинули фактически в третий круг ада. Это когда их насильственно вербуют. Цагаль пацвердзіў, лідар Хезбуллы ліквідаваны. Израиль продолжает, причем он не бомбит мирные население, он бомбит военные объекты. Салодкасць у кілаграмах. Дзяржаўная установа распавяла, колькі цукру спажываюць беларусы. Привычка вредно питаться сохраняется все равно при этом. Палітвязняў, што выйшлі ў верасні па гэтак званым памілаванні, вярбуюць кадэбісты. Паводле праваабарончай ініцыятывы «Дысідэнт Бай» ад людзей патрабуюць весці агентурную дзейнасць супраць дэмакратычных сілаў і фондаў, узамен на тое, што іх зноў не кінуць за краты. Падрабязней Наста Печанькова. З адной няволі трапілі ў іншую. КДБ масава вярбуе палітвязняў, раней вызваленых рэжымам Лукашэнкі. Пад пагрозу новага пераследу беларусам прапановваюць дзеяць супраць дэмакратычнага руху, паведамляе праваабарончая ініцыятыва «Дысідэнт Бай». Они прошли один конвейер пыток и истязаний. После этого была унизительная процедура, вот это вся помилование с смотринами у прокуроров и так далее, давлением, отправкой в ШИЗО за несогласие, участие в фильмах. И вот сейчас их кинули фактически в третий круг ада. Это когда их насильственно вербуют, когда угрожают им еще одной статьей, когда угрожают им их родственникам. Паводле праваабаронцы, гэта так званае памілаванне, праз якое на волю выйшлі 115 палітвязняў, з самага пачатку было спецаперацыяй силовых структураў. Планированная такая предвыборная атака по вообще оппозиции в широком понимании, цинично, грубо, бесчеловечно, используя людей в уязвимом положении. Раней пра тое, што сілавікі пачалі выкарыстоўваць былых зняволеных у сваіх мэтах, заяўляў і Байпол. Маўляў, завербаваныя спрабавалі атрымаць інфармацыю наконт схемаў эвакуацыі з краіны і пераводу грашовых сродкаў. Где им ставятся специальные программы в телефоны, и под контролем спецслужб, сотрудников КГБ, они звонят, выходят на связь на различные аккаунты, не только в Байсол, но и во все другие белорусские организации, которые занимаются релокацией и оказанием помощи пострадавшим от режима Лукашенки. Вот и их задача сейчас выявить как можно больше этих каналов и их перекрыть. Мы звязаліся з камандою Байсол, дзе нам пацвердзілі, што колькасць заявак на рэлакацыю з пачатку верасня сапраўды вырасла. Пры гэтым паводле кіраўніка фонду Андрэя Стрыжака тое магло стацца не толькі праз завербаваных КДБ беларусаў. Зараз сканчаецца 3-4гадовы цыкл першых пасадак, калі людзі атрымлівалі тэрміны якраз вось прыблізна роўныя таму часу, які прайшоў зараз з часу масавых пратэстаў. Яны проста натуральным чынам па сканчэнні тэрміна выходзяць. Ясна, што звяртаецца па дапамогу. Паводле кіраўніка фонду, цяпер эвакуацыя з Беларусі працягваецца ў штатным рэжыме. У Байсоле і ў іншых арганізацыях службы хуткай гуманітарнай дапамогі сістэмы верыфікацыі і забеспячэння нашай працы адпрацаваныя, таму для нас гэта, канешне, выклік, але ён цалкам сабе кантраляваны, і мы працуем далей. Вербаванне КДБ праз шантаж і пагрозы. Сітуацыя, праз якую з 2020-го прайшла вялікая колькасць не толькі палітзняволеных беларусаў. Не быў выключэннем і педыятр з Бабруйску Михаил Самбурскі. Мужчына больш за паўгода заставаўся пад кантролем сілавікоў, падпісаў дакументы аб супрацы, аднак пазней з'ехаў за мяжу. Перад эвакуацыяй да яго прыйшлі з піратрусам паводле падазрэння ў гандлі наркотыкамі. Шмат чего я згубіў, і спакойнае жыццё, і дом, і працу, і грошы, і ўсё. Але гэта лепей, чым я потым усё астатняе жыццё жыў бы з пачуццём такой брыдкасці да сябе. Я упэўнены, што пасля такого усіх баковага выкарыстання КДБшнікі мяне пасадзілі, я так думаю.
Праваабаронцы заклікаюць па магчымасці не пагаджацца на супрацу з сілавікамі. А калі вы ўсё ж такі сталіся ахвярай вербавання і ціску, не маўчаць пра гэта. Настя Печенькова, Белсад. Выбары, медыі і талерантнасць. Максім Рыжанкоў адзначыўся новымі выказваннямі. Гэтак лукашэнкаўскі міністр замежных справаў назваў назіральнікаў за выбарамі ад Бюро дэмакратычных інстытутаў і правоў чалавека АБСЕ, цытата, «замежнымі агентамі». Рэжымны дыпламат лічыць, што ад запрашэння такіх людзей практычнай карысці не будзе. Пасля 1996 года АБСЕ не прызнала ніводных выбараў у Беларусі. Падчас сустрэчаў у рамках Генасамблеі ААН у Нью-Йорку Максім Рыжанкоў паскардзіўся на медыі, якія, маўляў, распальваюць нянавісць і канфлікты. Таксама прадстаўнік рэжыму сцвердзіў, што ўлады ў Беларусі спрыяюць адзінству грамадства і заклікаў замежнікаў прыязджаць у нашу краіну, каб пераканацца ў дасягненнях у забеспячэнні талерантнасці. Пры гэтым у Беларусі ўжо больш за 4 гады трываюць масавыя рэпрэсіі, якіх не было са сталінскіх часоў. Незалежныя ад рэжыму медыі называюць экстрэмісцкімі, а агулам, паводле падлікаў праваабаронцаў вясны, пачынаючы з 2020 года з палітычных матываў затрымалі прынамсі 65 тысячаў чалавек. Вядома прынамсі пра 11 асобаў, якія загінулі падчас разгону пратэстаў або пазней за кратамі. На поўдні Беларусі зноў будуць абмежаванні на палёты. Паводле маніторынгавай групы «Беларускі гаюн» з 1 кастрычніка ў небе над нашым палешчам дазволяць бываць толькі вайскоўцам і ратавальнікам. Абмежаванні працягнуцца да канца года. Забарона ўжо дзеяла раней ад пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну і была адмененая зусім нядаўна, 19 верасня. У 2022 годзе агрэсар актыўна выкарыстоўваў паветраную прастору Беларусі для ўдараў па ўкраіне. Паводле беларускага гаюна усяго выпусцілі прынамсі 721 ракету. Расійскія ж беспілотнікі з'яўляюцца ў нашым небе дагэтуль. Хасан Насралла забіты. Паводле прэсавай службы арміі абароны Ізраіля, кіраўніка групоўкі Хізбула ліквідавалі ў выніку авіяудару, які Ізраіль нанёс па штабе руху ў ліванскім Бейруце. Армія обороны Израилю вечером пятницы нанесла удары по сховищах со зброей руху Хизбулла у Бейруте. Израильские войсково-повітряные силы атаковали и штаб групповки. Сама организация официально подтвердила смерть Хасана Насраллы. К сожалению, опять же, как и многое инфраструктура Хизбаллы, но и других террористических организаций находилась в жилом районе Бейрута. Это находилось под землей, под несколькими жилыми зданиями, поэтому, естественно, этот удар понес за собой и дополнительные жертвы. К сожалению, Насралла и Хизбалла втянули в эту войну не только Израиль, втянули в эту войну Ливан и, в принципе, втянули некоторые другие страны. Паводле Цагалю удар быў нанесены, калі найвышэйшае камандаванне Хізбуллы дзеяла са штабу і ажыццяўляла тэрарыстычную дзейнасць супраць грамадзянаў Ізраілю. Гэта ўжо 7-ы раз за апошні год, калі паўднёвыя прыгарады Бейруту падлягаюць ізраільскім авіяударам. Паводле маіх назіранняў, гэта самы буйны інцыдэнт. Калі адбыўся выбух, ён выклікаў эфект грыбападобнай хмары. У выніку атакі, апроч Насраллы, загінулі некалькі высокапастаўленых чальцоў Хізбуллы. Ці можа гэтая ліквідацыя лідараў тэрарыстычнай групоўкі зрабіцца паваротным момантам у канфлікце паміж Ізраілем і Ливаном, або істотна змяніць расклад сілаў у рэгіёне? Израиль продолжает, причем он не бомбит мирное население, он бомбит военные объекты, он бомбит пусковые установки, он бомбит склады оружия и так далее, пытаясь любым образом ослабить Хизбаллу и привести ее к пониманию того, что Израиль более сильная сторона и нужно приходить к соглашению, или в конце концов Израиль просто уничтожит во всех военных запасах, которые сейчас у этой организации имеются. Хізбулла – военізаваная ліванская шиіцкая арганізацыя і палітычная партыя, якая выступае за стварэнне ў Ліване ісламскай дзяржавы на ўзор Ірану. Хасан Насралла ўзначальваў Хізбуллу з 1992 года. За гэты час ён зрабіўся сімвалам супраціву Ізраілю і быў адной з самых уплывовых фігураў у шыіцкім свеце.
Основная цель организации Хизбалла на протяжении всех этих 32 лет была уничтожение Израиля, то есть они готовили своих боевиков, они собирали арсенал с одной лишь целью, да, то есть их основная цель была наносить удары по Израилю. Тым часам у Тэгеране прайшлі масавыя антыізраільскія пратэсты. Тысячы дэманстрантаў сабраліся на вуліцах іранскай сталіцы ў адказ на нядаўнюю гібель лідара Хізбуллы Хасана Насралы. Послание ясное – помстить и помстить. Терпеливость людей будет подходить до конца. И мы не жадаем анічога, акрамя помсты. Адказ повинен быть вельмі хутким и жорстким. На фоне информации про ликвидацию Израилем лидера Хизбуллы у бяспечнае месца перавялі духовнага лидера Ирану Алі Хаменеі. Павел Олейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. Расія працягвае агрэсію супраць Украіны. Гэтак сёння беспілотнік на Харкаўшчыне забіў суддзю Верхоўнага суда. Шагады двойчы трапілі ў шпіталь у горадзе Сумы. Ад выбухаў пацярпелі і суседнія жылыя дамы. У выніку, прынамсі, 9 чалавек загінулі, яшчэ 19 параненыя. Паводле міністра ўнутраных справаў Украіны Ігора Клыменкі, першы беспілотнік забіў аднаго чалавека і пашкодзіў перакрыцці на некалькіх паверхах шпіталю. Другі шагад, які забіў бальшыню людзей, прыляцеў падчас эвакуацыі хворых і медычнага персаналу. Смяротная хвароба, якую можна падчапіць ад жывёлаў. 28 верасня ў свеце адзначаюць дзень барацьбы супраць шаленства. Захворванне сустракаецца ў большасці краінаў нашай планеты. Ці ў дастатковай бяспецы беларусы, высвятляла Ірына Дарафічук. Больш за 10 гадоў у Беларусі не было зарэгістравана выпадкаў шаленства ў людзей. Але хвароба, дзень барацьбы з якой адзначаецца сёння, застаецца смяротна небяспечнаю. Заразіцца вірусам шаленства можна ад укусу хворай жывёліны. Это именно не само просто механический укус сам страшен, а непосредственно попадание слюны, либо при контакте человека, точно так же, когда он попадает в какую-то рану, сама слюна, либо если человек дотрагивается и тоже попадает в кровь, к глазам, либо слизистым оболочкам зараженного желудка. Паводле звестак ветэрынарных службаў, колькасць зафіксаваных выпадкаў шаленства сярод жывёлінаў у нашай краіне змяншаецца. Так, калі цягам 2020 года зарэгістравалі 752 выпадкі, то летась іх было толькі 203, а за 8 месяцаў гэтага года 171, што на 10 менш, чым за адпаведны перыяд летась. 2/3 інфікаваных жывёлінаў дзікія. По статистике, как правило, при изучении эпизоотической ситуации по видам животных, то, как правило, бешенством разносчиком является лисица обыкновенная. Найбольш непакоіць адмыслоўцаў павелічэнне выпадкаў масавага контакту, калі з хворай жывёлінай дачыняюцца больш за 5 особаў. В текущем году число таких случаев значительно выросло по сравнению с прошлым годом. Все вы, наверное, читали в прессе последний случай массового контакта, когда пострадало от безнадзорной собаки и ее щенков довольно большое количество человек. Гэты выпадак здарыўся ў Магілёве. Іншая сітуацыя атрымала розгалас у пачатку верасня. На Віцебшчыне людзі кантактавалі з непрышчэпленым своечасова шчанюком. Тады ж 1,5 дзясятка працаўнікоў мэблевай фабрыкі ў Барысаве злавілі вавёрку, што выявілася хворую на шаленства. Пры гэтым чыноўнікі сцвярджаюць. То количество лиц, обратившихся за медицинской помощью по причине укусов, слюнения и так далее, даже не с подтвержденным диагнозом бешенства, оно в течение последних нескольких лет в пределах 12 тысяч за 8 месяцев. То есть само количество обратившихся не увеличилось. За год жа да медыкаў звяртаюцца каля 20 тысячаў асобаў, якія кантактавалі з падазронымі жывёлінамі. Траціна з іх – дзеці. Калі патэнцыйна хворы звер укусіў, пасля апрацоўвання раны абавязкова як найхутчэй звярнуцца да лекараў, якія прызначаць курс прышчэпак. Ветеринарная служба должна наблюдать за ним в течение 10 дней. Если животное осталось здорово и не заболело в течение этого времени, не умерло, то только медицинский работник может отменить курс прививок, который надо обязательно начинать, не дожидаясь результатов этого наблюдения.
Важную ролю у профілактыцы шаленства адыгрывае вакцынацыя хатняй жывёлы, бо гэта значна зніжае рызыку для чалавека пры кантакце з ёю. Особенно имеет значение, в какой зоне мы живем. То есть если на этой территории, где мы находимся, встречается бешенство в популяции диких животных, а это вполне может быть, то тогда, конечно, это более чем значимо. То есть это считается обязательным мероприятием, и нам необходимо вакцинировать всех животных. Наяўнасць прышчэпкі ад шаленства ў хатняга гадаванца абавязковая і прымінанне з ім мяжы. Паводле ж новых правілаў, што набылі моц у сярэдзіне верасня, для ўвозу кота ці сабакі з Беларусі ў краіны еўразвязу неабходны таксама сертыфікат, што пацвярджае эфектыўнасць такой вакцынацыі. Ірына Дарафейчук, Белсат. 61 грамм цукру ў дзень. У Беларусі агучылі лічбу ўжывання салодкага на аднаго жыхара. Што азначае такі паказнік і наколькі ён адрозніваецца ад замежжа, высвятляў Ян Федарович. 23 кілаграмы. Столькі салодкага за год з'ядае сярэднестатыстычны беларус. Справаздачыцца Белдзяржхарчпрам. Мы привыкли считать, да, что сахар – это какие-то сладости, конфетки, тортики и так далее. Но не обращаем внимания на такие моменты. Это могут быть и соусы, и йогурты, и полуфабрикаты. Поэтому важно перед покупкой изучать состав и обращать особое внимание на количество сахара именно вот в этих продуктах. На дзень беларус з'ядае 61 грамм цукру. Згодна з апошнімі статыстычнымі звесткамі, гэты паказнік параўнальны з суседнімі краінамі, але ён усё роўна большы за норму – 25 граммаў, рэкамендаваныя Сусветнай арганізацыяй здароўя. Між тым, празмернае спажыванне цукру можа мець негатыўныя наступствы для здароўя. Это и повышенный риск развития сердечно-сосудистых заболеваний и того же сахарного диабета второго типа. Это и воспаление, и снижение иммунитета, и различные стоматологические заболевания. Ну и, конечно, ожирение и увеличение массы тела. Асабліва важна памятаць пра неабходнасць абмяжоўваць спажыванне салодких продуктов детьми. У детей еще не сформированы пищевые привычки. Это то время, когда мы в большей степени можем повлиять на формирование привычек питания, здоровых привычек питания. Поэтому именно в детском возрасте, говорят, нужно ограничивать потребление сахара. У якасці замены цукру можна разглядаць натуральныя прадукты – мёд, садавіну або сухафрукты. Нутрыцыёлагі раяць дадаваць іх, напрыклад, у выпечку. А вось да парады ўжываць замест звычайнага цукру яго замяняльнікі варта паставіцца з асцярогаю. Может быть, на первое время там это как-то поможет контролировать вес, но в долгосрочной перспективе какой-то роли не играет, никак не помогает улучшить состояние здоровья сахарозаменители, потому что привычка вредно питаться сохраняется все равно при этом. Між тым, Нацыянальная акадэмія навук прыводзіць свае лічбы спажывання цукру ў Беларусі. Паводле звестак за 2023 год яно складае 40 кілаграмаў на чалавека на год, або 109 грамаў на дзень, што амаль удвая перавышае звесткі Белдзяржхарчпраму. Калі верыць лічбам Акадэміі навук, Беларусь сярод лідараў паводле спажывання цукру ў свеце. Ян Федарович, Белсат. Загінуў у баі, баронячы свой дом, сваю свабоду і сваю годнасць. Роўна 3 гады таму Андрэй Зельцар застрэліў КДБшніка, які па-бандыцку ўварваўся ў ягоную кватэру. Андрэй Зельцар у нашых сэрцах. Вечная памяць. На гэтым у суботнім аб'ектыве ставім кропку. Для вас працаваў Вітаўт Ціўчык. Заставайцеся з Белсатам.